Добрый дзень, паважаны ксёндз Вячаслаў, ці маглі б вы выказацца наконт нунцыя і паціскання далоні кровапийцы? А то Фейсбук такія глупствы гаворыць, дзякуй. Такое пытанне сёння атрымаў ад вас, шаноўныя сябры. Гэта Святлана даслала на Фейсбуку пытанне. Так вось, сябры, прывітанне, з вамі я, ксёндз Вячаслаў Барок, і на гэтым канале разважаем пра хрысціянства ў сучасным свеце і адказваем таксама на тыя выклікі, якія свет ставіць перад намі, хрысціянамі. Я магу выказацца адносна гэтага пытання, аднак папярэджваю, маё выказванне не з'яўляецца афіцыйнай пазіцыяй касцёла каталіцкага у Рэспубліцы Беларусь. Ва ўсялякім выпадку яно можа адрознівацца, калі такое выказванне будзе, але я не думаю, бо патрэбы няма. І, вядома, пазіцыю Ватыкана мае агучваць нунцыятура, дыпламатычнае прадстаўніцтва у Мінску, а не ксёндз Вячаслаў Барок у Рассонах. Што ж сёння здарылася? Сёння, 3 лістапада 2020 году, апостальскі нунцый арцыбіскуп Анте Йозіч уручыў даверчыя граматы. Кропка. Такую навіну даносіць да нас інфармацыйны каталіцкі афіцыйны партал «Католік Бай» у Беларусі, а таксама партал «Ватикан Ньюс» інфармуе, дадаючы, што граматы уручаны нейкаму Александру Лукашенка. Нейкаму там слова няма, але ёсць імя і прозвішча гэтага чалавека. Афіцыйныя інфармацыйныя каталіцкія рэсурсы не удакладняюць, звяртаю увагу на тое, хто такі той загадкавы Александр Лукашенка і што супольнага гэты чалавек мае з краінай Рэспубліка Беларусь. Фотаздымкаў гэтага таямнічага чалавека на парталах каталіцкіх таксама няма. Аднак у іншых крыніцах я бачыў фотаздымкі, на якіх быў сапраўды нунцый апостальскі і Лукашенка, які некалі ў 1994 годзе быў абраны на прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Як кажуць некаторыя аналітыкі, яго легітымнасць скончылася пасля разгрому парламента у красавіку 1995 года. Гэта быў той час, акурат у той час, славуты Васіль Быкаў, якога называлі некалі беларусы сумленнем народу, напісаў у «Народнай волі» артыкул пад назвай «Краінай кіруе хунта». Вось, можна меркаваць, што ўжо тады легітымнасць гэтай улады скончылася. Ну, а некаторыя сцвярджаюць, што легітымнасць улады Лукашенка закончыцца яшчэ праз некалькі дзён, 5 лістапада 2020 году. Я не хачу унікаць у гэтыя нюансы легітымнасці гэтага чалавека. Бо тут вядома ўсім, што апошнія прэзідэнцкія выбары адбыліся з яўнымі парушэннямі, і ўсе выбары ў жніўні месяца прэзідэнцкія гэта адна яўная фальсіфікацыя. Доказам таму ёсць таксама і тайная інаўгурацыя Лукашэнкі. Аднак сама інаўгурацыя ніяк не даказвае легітымнасці нелегітымнага. А каб быў легітымны, ці была б, каб не былі сфальсіфікаваныя выбары, ці інаўгурацыя адбывалася б тайна? Ой, не думаю. І вось тут, бадай, і крыецца прычына таямнічасці асобы Лукашенка у каталіцкіх СМІ, бо ён
ужо не прэзідэнт краіны, таму што згубіў або губляе легітымнасць. Гэта не так ужо важна, тут пару дзён не граюць гульні. І гэта разумее не толькі народ беларускі, але і Ватыкан, касцёл таксама, хоць не ўмешваецца ў палітыку. Але ж таксама ўсе разумеюць, што прынамсі 6 разоў на тыдзень, апроч нядзелі, ён хоць і нелегітымны, пакуль мае фактычную ўладу, бо абапірае яе незаконным чынам, але на сілавіках. У нядзелю беларусы праз мірныя маршы дэманструюць, што ўлада ёсць у народа, так як павінна быць, згодна з Канстытуцыяй Рэспублікі Беларусь, народ ёсць крыніцай улады. І вось у нядзелю улада вяртаецца да народа. Гульня такая. Вось таму, каб нейкім чынам пасол Ватыкана мог працаваць у Беларусі, і адбылася гэтая хіба больш фармальная, чым істотная працэдура уручэння даверчых грамат таму, хто лічыцца галавой краіны. Бо фактычна дыпламат пачынае працаваць пасля уручэння грамат Міністэрству замежных спраў, якое адбылося раней. Уручэнне даверчых грамат не гаворыць пра прызнанне ці непрызнанне паслом легітымнасці нейкага кіраўніка краіны. Уручэнне легітымных грамат гэта не пра гэта. Уручэнне даверчай граматы паслом гэта такое ж прызнанне Лукашенка, як і прызнанне легітымнасці рэжыму, калі хтосьці з нас на мяжы памежніку паказвае свой пашпарт. Маеш дакумент, маеш, да, вымушаны яго паказаць, але гэта не значыць, што ты прызнаеш вось легітымнасць гэтага рэжыму. Але фактычна гэта памежнікі мелі ўладу беззаконна не пускаць грамадзян Беларусі вяртацца ў Беларусь на мінулым тыдні. Адбывалася гэта, да, яўна. І вось зараз наконт прыціскання рукі. Так, вы, Светлана, не памыляецеся ў сваім пытанні, гаворачы, што нунцый усціскаў далонь таго, чые рукі ў крыві. Зрэшты, Лукашенка сам да такой віны неаднаразова ўжо прызнаваўся, што аддаваў асабіста загады, выкананне каторых прыводзіла да праліцця крыві мірных грамадзянаў. Да таго ж гэтыя загады, маім меркаваннем, не адпавядалі заканадаўству Беларусі. У кантэксце сказанага у першай частцы адказу можна зразумець, чаму нунцый зрабіў так, а не інакш, і паціснуў крывавую далонь. Напэўна, хацелася б пачуць усім нам, наколькі такія дзеянні суадносяцца з мараллю, адпавядаюць этыцы міжнародных адносін і наогул хрысціянскім паводзінам. Гэта апошняе хіба найбольш цікавіць нас. Так вось, пра этыку міжнародных адносін я не хацеў бы гаварыць. А вось пра згоднасць учынка, калі выпіваецца келіх віна ці шампанскага, я не ведаю, што выпівалі яны. І вось калі выпіваецца келіх віна з чалавекам, які у вязніцах трымае тысячы людзей за палітычныя і, заўважце, рэлігійныя перакананні, можна паразважаць, наколькі вось яно, такое паводзіна, пасуе хрысціяніну. Ведаеце, мне на думку прыходзіць Хрыстос, які спажываў пасху і піў віно са здраднікам Іудам, ды пасля дазволіў таксама Іуду не тое, што далонь паціснуць сваю, але нават пацалаваць сябе. Евангелі кажа дакладна, навошта гэта рабіў Хрыстос. Думаю,
не так важна, што адбылося сёння у Мінску і сведкамі чаго мы сталіся. Хоць, канешне, шмат якіх католікаў, хрысціянаў, вось гэтыя карцінкі на дзяржаўным тэлебачанні ў Беларусі будуць дэнерваваць і правацыраваць да недобрых думак. Але больш істотна тое, што адбываецца, сябры, тады, калі камеры СМІ выключаныя. І больш істотна тое, чаго мы не можам быць сведкамі і чаго мы не бачым. Лукашенко, вядома, хлусіць і падманвае. Хоць бы і тады, калі учора заявіў на камеру, што настаяцель каталіцкага касцёла ездзіў у Варшаву за інструкцыямі, каб разваліць Беларусь. Гэта меў на ўвазе мітрапаліта нашага, Кандрусевіча. Гэта, вядома, лухта. Кандрусевіч не хацеў разваліваць Беларусь. А калі не лухта, то ў мяне ўзнікае пытанне, чаму мітрапаліта Кандрусевіча, як ворага Беларусі, праваахоўныя органы Беларусі не затрымалі і не асудзілі. Заўважце, вось размову Майка і Ніка праслухалі, змаглі, а тут штосьці упусцілі. А калі вось лухта тое, што кажу я, значыць і Лукашенко хлусіць. І калі нунцый прыехаў у Беларусь са зразуменнем, што сапраўды ў нашай краіне пануе беззаконне, уладу, як кажуць, захапілі ворагі і цэлы народ трымаецца ў закладніках, то, ведаеце, можа тады і варта аднаго дня у такой сітуацыі выпіць віна з правадырамі той банды, якая трымае народ у закладніках, каб нарэшце другога дня народу, які ў закладніках, дапамагчы вызваліцца, а правадыроў той банды і хлусаў пад суд аддаць. І вось тут час пакажа, наколькі хто сёння кіруецца хрысціянскімі прынцыпамі і хто думае пра закладнікаў і народ людзей слабых, а хто ж думае і шукае выгоды, быць можа, нейкай у супрацоўніцтве з бандытамі. Але ў адным я ўпэўнены на ўсе 100%. Каб народ беларускі вызваліўся з-пад улады хунты сілавікоў і дайшоў да свабоды, нельга, сябры, сёння спыняць працэс пераменаў, які ў Беларусі паспяхова адбываецца. Бог з тымі, хто шукае праўды і справядлівасці. І хрысціянства там, дзе той, хто яго вызнае і прапаведуе крыж Хрыстовы, дзеля выратавання іншага чалавека сам ідзе на той крыж, а не ў палітычныя гульні гуляе. Сябры, подписывайтесь на канал, дзяліцеся відэо ў сацыяльных сетках.